Вітаю, людцы! Сёння мы працягваем гуляць у Kingdom New Lands, але, на жаль, прыйшлося пачаць спачатку, таму што мінулая гульня, там былі розныя перашкоды і не атрымалася. Вось. Магчыма, гэтая каралева будзе лепш. Ну, добра, давайте паглядзім. Магчыма, сапраўды будзе лепш. Так, привет. Только давай я буду кіраваць тое, што мне будаваць. Бо я тебе ведаю. Розныя непатрэбныя мне рэчы адбудоўваць. Гэта не прикольно. Так. Яшчэ адзін паляўніш. Добра, добра. Ды вось, вось. Навошта будаваць знешнюю агароджу? Глупства нейкае. Так. Адзін ёсць, другі ёсць. Зараз паглядзім, што яна нам яшчэ скажа. Ой, давай, давай, давай. Яшчэ аднаго, добра. Всё? Можешь ісці. Геть. Грошики. О. Ось так. Одразу прибрать. Дякую за пораду, паспрабую. Калі ты дазволіш. Мне прибрать вось гэтае дрэва. Всё, яна сышла. І зноў няма нідзе побач ферму пабудаваць, каб яна была пад трывалай аховай. Нідзе, нават і блізка. Адкуль грошы здабываць? Добра, зараз пойдзем у іншы бок. Шукаць куфары з золотам. Больш няма на што спадзявацца. О. Яшчэ грошы, гэта добра. Так, больш паляўнейшых. Так, з гэтага боку яны быццам бы не павінны ісці. Таму добра. Зараз паспрабуем яшчэ раз. Спадзяюся, яны не з гэтага боку будуць ісці. Ну, сцены з гэтага, ага. Прывід мяне падманула. Зараз паглядзім, што там ёсць. Так, адзін куфр ёсць. Так, добра. Далее. Хадзімце. Так, сапраўды. Яны будуць бегчы з гэтага боку. Цудоўна. Зараз паглядзім, ці выскачыць сёння хтосьці. Не, напэўна, першую ноч не. Добра. Зараз паспрабуем яшчэ раз. Так. Напэўна, вось за ўвесь дзень гэтыя жабракі, якія ідуць да майго каралевства, яны ўсё адно не дайдуць. Вельмі шкада. Так, магчыма, хтосьці спытаецца, чаму я не ўкінуў усе грошы вось сюды. Наколькі я памятаю, гэта часовы эфект. Таму вось.
Кидаць туды грошы гэта такое сябе. Добра, будуем умацаванне. Так, і нам бы пабудаваць яшчэ одну такую рэч. Каб абараняцца было прасцей. Дайте полепшить. Вось жа, бліна. Добра, хадзімся ў іншы бок. Паглядзім. Бо ёсць варыянт, што яны будуць ісці з абодвух бакоў. А ёсць варыянт, што з аднаго. Спадзяюся, калі яны будуць ісці з аднаго боку, тут можна будзе пабудаваць ферму, каб яна прыносіла грошы нарэшце. Бо ў мінулы раз проста столькі грошай кінуць, і каб нічога не атрымаць. Воу, больш прыгожыя коні. Не, мяне і мой задавальняе. Ага, добра. Так, куфр побач ёсць. Ось так зробім. Зараз паглядзім, што будзе з гэтага боку. Так, жабракі. Яшчэ грошы. А ці будуць тут ісці прывіды? Нейкі накірунак? Не, добра. Нават выдатна. Можна смела ісці будаваць сваё каралеўства. Зараз мы яго лепш умацуем. І цяпер павінна ўсё атрымацца. Трэба намагацца не затрымлівацца на гэтым востраве, бо іх робіцца з кожным разам усё больш і абараняцца ўжо немагчыма. Давайте хутчэй, што ўжо, як палонныя. Ну, будаўнік. Трэба зрабіць яшчэ некалькі. Стаміўся конь, блін. Давай хутчэй. Ой, як доўга. Так, калі з гэтага боку ніхто не будзе бегчы, можна паспрабаваць зноў зрабіць ферму. У гэты раз павінна атрымацца. Так, трэба расчысціць пад яе ўсё. Раз. Ёсць. Гэта павінна быццам бы спрацаваць. Так. Все жывыя? Спадзяюся. Ну, адносна. Так, сюды грошы абавязкова. Яшчэ некалькі. Добра. Паляпшэнне. Добра. Цікава, ці ўсе дрэвы прыносяць мне грошы, ці не? Калі ўсе, тады добра. Так, колькі ў нас? Ага, трэба пашырыць. Пашырыць крышачку свае ўладанне. Каб у нас з'явіліся ўжо катапульты, бо яны сапраўды лепш абараняюцца. Так. Чаму ты стаіш? Там ёсць вольны інструмент. Хадзем. Вось, падыходзь. Давай, праца чакае.
Нават гэты з іншага боку прыбег, каб штосьці пачаць будаваць. А гэты не. Все взял нарэшце. Так, дайшлі. Жабракі. Давайте, давайте. Почистить мне за все. Тыц, тыц. Оп, гроши. Ёсть? Ёсть. Скидывай. Нема грошей. Ах вы. Добре, ладно. Ага, не з усіх дрэў падаюць грошы чамусьці. Дзіўна. Ну, добра. Будзем спрабаваць, рана ці позна павінна атрымацца. Так, а чаму далей прайсці нельга? Я быццам бы ўсе дрэвы выпіліў. А, яны будуць яшчэ знікаць зараз. Добра. Так, ці засталіся ў нас яшчэ вольныя людзі? Так, хто тут у нас ёсць? О! Выдатна. Так, пабудавалі агароджу? А, трэба, напэўна, яшчэ раз палепшыць. Каб з'явілася ўжо катапульта. Добра. Зараз паглядзім. Так, вось яна. Колькі яна коштуе? 6. Шмат на самай справе. Ну, добра. Чакаем, пакуль гандляр скіне грошы. Гандлюем з ім. І можна рухацца далей. Так, паглядзець, ці хапае у нас абаронцаў. Ніхто не прыбег, дзіўна. Ну і добра. Пайду тады яшчэ лепш. Жабракоў накупляю. Ёсць тут? О, 1, 2. Пара шлёндаецца. Гэта добра. Чаму лічбы перасталі, блін, паказвацца? Так. Зараз хадзімце зноў спрабаваць будаваць ферму. Угу. І грошай не засталася на фермеру. Ну, добра. Грошай скінеш? Скінеш. Выдатна. Так, о, адразу чалавек. Ёсць на працу, давай. Магчыма, вы яшчэ скінеце крыху? Не? Ніхто? Зусім ніхто? Офігеть. Столькі жывёлаў было. Так. Все наши спадзяванні на тое, што цяпер ферма будзе працаваць і мы будзем атрымліваць больш грошай. Трымай, банкір. Заўтра ён іх павінен вяртаць. Не, нам было все іншы бок. О, грошы, давай. Малайшына. Так, трымайся. Так, што ў нас далей? Крыху больш тэрыторыі. Рухаемся далей. Ну, так ты не дастрэліш. Давай, хутчэй.
Так, зараз паглядзім. Цяпер ім нішто не перашкаджае, каб зарабляць мне грошы. Колькі можна, блін. Так, хадземце зробім абаронцу яшчэ аднаго лучніка. Але быццам бы хапае. Колькі іх тут? 1. Маловато. 2 і 3 на вежы. Ну добра. Так, а ты чаму назад цікаеш? Няўжо з гэтага боку яны таксама павінны бегчы? О, дзякуй. Трымай капейку. Не, не хочаш капейку. Добра, працуй за так. Ва, колькі трусаў, 3 штукі. 4 штукі. Лучнік ты дзе? Страляй. Столькі грошай бегае побач. Мне, вядома, падабаюцца жывёлы, але, блін, грошы трэба неяк атрымліваць. Фермер пакуль што не вельмі і працуе. Так, давай. А ты мне што скажаш? Трымай все мае грошы, ведаеш? Ты ж банкір. Магчыма, штосьці ў плюс будзе. Хадземце паглядзім, магчыма, я дзесьці куфар прапусціў з грашыма. Іх жа павінна некалькі быць. Так, пакуль што нічога не бачу. Конь ужо стомлены. Зараз як пачнецца ноч. Ага, вось тут дзесьці будзе. Талей не падбіраў. Не, нідзе няма, толькі жабракі. Я сам без грошай, людцы. Не, толькі адзін куфар быў, афігеть. А ці можна рабіць умацаванне тут? Мне проста цікава. Уздзесьці адразу. Так, ну гэта самае бліжэйшае. А яшчэ? Тут проста агароджа, без вежы. Тут проста вежа. Агароджа. А вось каб адразу тут? Не, няма магчымасці, шкада. Можна было паспрабаваць проста забудавацца адразу. Давай. Эх. Амаль трымалася. О, дзякуй. Трымай, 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 трымай. Не, все, цяпер... куды? Назад. Глядзі, які хітрун. Так, все, захаваў мае грошы, малайчына. Ось каб іх стала больш. Было б выдатна. Так. Зараз паглядзім, што ў нас тут атрымліваецца з абаронай. Ці вытрымліваеце, паколькі іх увогуле бегае зараз. Колькі там тых прывідаў.
Раз, два, три, чотири. Блін, уже 4. 5, 6. Не, їх занадто шмат. Яны вже агароджу мою криху гризуть ось. Пошкодили. Зараз погандлюємо і поглядім, як справа на нашій фермі. Ну давай. Так, добре. Есть. Ты что мне скажешь? Ты мне частку грошей повернув. Добре, тримай. Яшчэ аднаго фермера набыць. І калі хопіць, абаронцу. Не хопіць. Бывае. Можа, хто скінецца? Добра, ў іншы бок хадзімце паглядзім. Што ж у нас там адбываецца? Дарэчы, тут ёсць нейкая музыка, бо я заўважыў, што гуляў без яе. І ўвогуле, спадзяюся, мікрафон цяпер чутна лепш. Угу. Хутка будзе нейкі ўраджай. Але я не бачу тут нашага фермера. Чаму ён не працуе? Ага, ён працуе, вось ён. Всередине, вось ён, вось ён. Вось ён. Ён просто таксама зялёны. Прыгожа, прыгожа намалёвана. Так. Паляўнічае. Ёсць штосьці для мяне? Акрамя прыгожага коніку. Жывёлаў тут яшчэ хапае. Так, все, адпачыў. Хадзім. Так, зараз адначасова паглядзім, ці ёсць магчымасць яшчэ пабудаваць ферму дзесьці, калі яна будзе прыносіць грошы. Вось, тыпу тут. Яшчэ далей. Грошы. Фермер скідывае, я ўсё бачыў. Воу, і нямала грошай. Так, добра. Ферма нам падыходзіць. Тыц. Ферма гэта выдатныя грошы. Это увогуле. О, колькі ж ён напаляваў. Так. Адразу. Раз. Яшчэ фермер. Зашапіць жабраку. Так, добра. Зараз павінна все атрымацца. Так. Так, яшчэ некалькі. І зрабіць працоўнага. Так, праехаў. Ось тут. Ну, быццам бы атрымліваецца няблага. Гэта 2 ці 3 дні мы пашукалі, і фермер ужо прынес нейкія грошы. Гэта добра. Я вельмі спадзяюся, што яны не пайшлі ў іншы бок. Там быццам бы няма адкуль ім ісці, але ўсё адно. Хто іх ведае? Неяк все занадта добра ідзе. Хадземце, зробім яшчэ ферму.
Калі яны столькі грошай прыносяць. Можна і некалькі. А, не, нельга. На жаль, нельга. Давайте далей, не хвалюйцеся, фермеры. Все там в парадку. Няма там чого хвалявацца. Агароджу я, конечно, вам будаваць не буду. Але яна і не патрэбна. Так, трэба наведаць нашага банкіра, пакуль ён зноў не схаваўся ў ратушы. Магчыма, ён прынес яшчэ крыху грошай. А, ферма адразу разлічана на 3 фермераў. Няблага, няблага. Можа, яна месціць і 4-го? Зараз даведаемся. Так, банкір, што ты мне скажаш? Банкір? Трымай, трымай, трымай. Так, працоўны, геть. Пайшоў прэч. А яшчэ возьмеш? Возьмеш яшчэ. Добра. Так, што у нас тут? Абаронца хапае, хапае. Так, жабрак. Яшчэ грошы, блін, колькі грошай. Зусім іншая гульня пачалася. Так, фермер. Абаронца. Трымай. Для цябе нічога не шкада. Все. Все, што ёсць, аддаў. Цяпер хадземце глядзець на фермераў. Ой-ой-ой. Хутка будзе шмат грошай. Так, ну што, людцы. 1-2 працоўных, яны абслугоўваюць катапульту. 1-2 3 і 4 на вежы. Павінна хапаць. Ага, у нас яшчэ ёсць лішні. Няма чалавека. Добра, зараз паглядзім, як у нас адбываецца абарона, ці ўсё ў парадку. Бэм! Страляй! Не. Блін. Зусім блізка. Вось прям зусім блізка. Трэба больш людзей, якія будуць ахоўваць гэта ўсё. Так, хадземце жабрака шукаць. Хлопцы, грошы, каму грошы? Давай. Дамо. Што вы скажаце? Ой-ой-ой-ой-ой. Добра, хадземце. Можна зрабіць яшчэ некалькі працоўных і катапульту. Яшчэ адну. Ці можна рабіць толькі па адной у адзін бок? Так. Шкада. Добра, што-небудзь прыдумаецца. Грошыкі, калі грошыкі. Людцы. Так, па 4 чалавекі на одну ферму. Выдатна. Не, нічога? Ну, добра. Яны так проста спыняюцца, быццам бы штосьці хочуць мне даць. Я спадзяюся, што гэта грошы, а яны маўчаць. Ладно. І нельга больш умацоўвацца, блін. Таму што, каб ужо былі каменныя тыпу і муры, і вежы, там ужо будзе змяшчацца некалькі лучнікаў.
Трэба паляпшаць. Паляпшэнне будзе схавана ў лесе. На наступным быццам бы востраве. На гэтым яшчэ не. Ужо на вось ратушу нельга паляпшаць. Трымай, навошта мне столькі грошай? Все, ты уцякаеш. Я ему все гроши отдаю, и он утекает. Трымай, трымай, трымай. Все, что есть, отдал. Вось, на гэты раз ён паспеў павярнуцца. Бо ў мінулы раз на нашага гандляра яны ўжо пачалі нападаць. Колькі ў нас залішняй зброі? Адна. Не хапае людзей. Зараз будзем шукаць. Трэба збегаць да фермераў, магчыма, у іх ужо грошы ёсць. Тады можна будзе больш людзей шукаць. Ой-ой-ой-ой-ой. Я все бачыў, давайте. Перакідваюцца яны паміж сабой. Я все бачыў. Оп, і ты? Хтосьці мяне тут з вас падмануе, чатырох. Я вось адчуваю, што хтосьці мяне хоча падмануць. Ну добра. Трэба будаваць вугле, у чым сэнс, бо мы займаемся всім, акрамя галоўнага. Будаўніцтва карабля, так. Так. Добра. Яшчэ некалькі. Ух. Справа ў тым, што калі вось купляеш дровы, каб будаваць з іх карабель, гэтыя дровы яны можуць проста падаць у ваду побач. Таму я сашу за кожным, каб спадзяванне на тое, што гэтага не адбудзецца. Не, мне здаецца, чорны конь будзе прыгажэйшы. Так, так, так. Давайте, хлопцы. Паглядзець, ці ўсё ў парадку у нас з абаронай. Абаронцы нашы. Не хапае людзей. О, вы бачыце? Там грошы, у нашай ратушы грошы ёсць. Я бачу, бачу. Трымай, трымай. Мне не шкада. Так, абаронцы. Што у нас тут? Жабракі ёсць? О, выдатна. Там дзесьці яшчэ павінны былі быць. Ну не, 8 адразу я вам аддаваць не хачу. Жабракі, вы дзе? Калі яны будуць занадта далёка, тады сэнсу няма ім грошы даваць, бо яны не паспеюць дабегчы да каралеўства. Блін. Не, ўжо нож. Яны адсюль проста ніяк не паспеюць. Трэба ў іншы бок бегчы. Там таксама была вёска з імі. Але, напэўна, вёска да вось гэтых дзвюх будыначкаў, яна не вельмі падыходзячая назва. Галоўнае самому паспець цяпер уцякчы. Бо прывіды, напэўна, ўжо пачалі бегчы. Так, жабрак. Бачу яшчэ аднаго жабрака. Трымай. Павінен паспець. Так, колькі ў нас абаронцаў? Мала ў нас абаронцаў. Не хапае. Дзе банкір? Я яшчэ яму грошай насыплю.
Подимай, подимай, подимай. Ну куди ж ти? Хлопець, ну давай, ще гроші візьми. Оп-оп-оп-оп-оп. Выдатно. Ходімте, поглядим на наших фермерів. Так, бачу гроші. Хто хоче сховати від мене гроші? Давай, давай. Хм. Ладно. Навошта вас тут 4 чалавекі, калі вы не абараняеце нічога? Я разумею, паляванне патрэбная справа, але блин. Прывіды хутка прыйдуць. Яшчэ лепш зробім зброю. Так, 5 чалавек і 6 на вежы. Ды быццам бы хапае. Хадземце дабудуем карабель. Магчыма, гэтая серыя атрымаецца крыху даўжэйшая, але мы павінны ўжо паплыць. Не, яшчэ одну ферму гэта, конечно, выдатна, але мне пакуль што і так хопіць. Ды давай ты ўжо. Стаміўся я. Добра. Добра. Хадземце пашукаем куфар. Павінен быць яшчэ куфар. Адзін. Жабракі, блин, грошай уже няма на вас. Так, а не, падалося. Карта нейкая? Не, няма. Ай. Дзе, блин, грошы? Хутка буду, як у Warcraft 3. Трэба больш золота. Жабрак, я зараз... Я цяпер таксама жабру. Давай. Скиньте грошки, не, нема? Ладно. Добре, добре. О! Давайте, давайте, давайте. Блин, яшчэ так шмат засталася. Трэці нават прыбег. Куды вас столькі? Ой-ой-ой. Нічога сябе ты. Малайчына. Так, трымаць. Ну, давайте, давайте. Я ведаю, у вас ёсць грошы. Ага, я все бачу. Стоять. Давай, давай. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Выдатно. Давайте хопить перакидываться моими грошима. Скидываемся. Хадзімце будаваць карабель далей. Пакуль працоўныя далёка не сышлі. Давай, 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 давай. А, выдатно. Эй, ади, а куды? Блин. Яны просто знікаюць. Ды куды вы стоіце? У мяне не настолькі шмат грошай. Блин. Не вы бачыце гэтую фігню? Просто. І ўсё. З 6 яны пабудавалі. А, не. Опа, добра.
Давайте, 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 яшчэ крышачку. Зусім крышачку засталася. Яшчэ адзін ураджай, напэўна, і ўсё атрымаецца. Зараз я вяртаюся, а майго каралеўства ўжо няма. Будзе сумна. Галоўнае, каб фермеры захаваліся. Ой-ой-ой. Так трымаць. Далей, хадземце паглядзім, ці ўсё ў парадку з агароджай. Выдатна. Так, катапульта трымаецца. І нават ёсць... Ой-ой-ой, 2 жабрака. Сюды, сюды, сюды. Выдатна. Ёсць залішняя зброя. А мы, напэўна, зараз ужо ўсё уцякаем з гэтага месца. Я прям адчуваю. Нам хапае грошай, каб дабудаваць карабель. Хутчэй, хутчэй. Так, хтосьці яшчэ скіне. Ой, добра, добра. Хутчэй, хутчэй, хутчэй. Павінны паспець. Магчыма, нават у гэты дзень. Так. Пачынаем. Дэталі, дэталі, дэталі. Ці, магчыма, першы востраў яны яшчэ не шкодзяцца, не падаюць у ваду, тыпу. Мы дабудавалі карабель. О, божа. Зараз мы адсюль проста свалім. Так, працоўныя. Хутчэй, хутчэй, хутчэй. Глядзіце, якое надвор'е. Выдатна. Давайте, давайте, давайте. Тыц, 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 тыц. Хутчэй, хутчэй. Вы мне яшчэ і грошыкаў скінулі. Якія вы малайчынкі. Давайте я побач буду. Не, гэта не прыгожы конь. Той не вельмі прыгожы. Давайте. Хутка, хутка, хутка. Так. Яшчэ крышачку. О, да. Готово. Давайте, хлопцы. Пару оборонцев со мной, остальные остаются на острове. Давайте, давайте, худшей, худшей, худшей. Один, два, три. А, дык яны ўсе адразу. Нічога себе. О, грошы не забыўся. А фермераў, давайте возьмем фермераў, яны самыя дарагія. Яны шмат па грошах коштуюць, не пакідайце фермераў. Да колькі? Хопіць ужо. Ту-ту. Ну так, утёки утёками, а полевание это, конечно, да. Так, так, все на месте. Давайте. Яшчэ крышечку. Колькі там засталося? О, жабраки. Ну, яны нам не патрэбныя. Вы и так умеете? Добра. Давайте далее. Грошы нам не пашкодзяць, спадзяюся, яны пераносяцца. Тыпу. Наша кішэня пераносіцца на наступны востраў. Бо калі не будзе сумна. Так, сюды. Яшчэ крыху, давайте. Так, я все бачу. Засталася. Блин, ну самой справе яшчэ шмат засталася.
Некалькі дзён яшчэ яны будуць цягнуць яго. І вось чаму я не магу туды сесці? Вось зараз за мной паляцяць прывіды гэтыя. Што, і ўсё? Я зноў прайграю? Ідзі ў вёску ўжо. Ходзіць яны. Давайте. Там і зброя павінна быць яшчэ, і быццам бы. Так, далей. Давай, давай, давай. Як жа павольна яны гэта робяць, блін. Зусім крыху. А ну стой. Грошы, стойте. Так, правильно. Оп. Оп. Давай, давай, давай. Эх. Амаль атрымаўся. Давайте яшчэ раз. Ой-ой-ой. Все, грошей мільярд. Адразу наступны востраў адбудаваць. Тыц, тыц, тыц. Стрелы. Тыц, тыц, тыц. Так, а зашмат грошей бывае? Ой-ой-ой, бывае, напэўна. Працоўны, на, патрымай. Копейку. На, патрымай. Што, пастрэліў когосьці, не? Тык-дык-тык-дык-тык-дык, стреляйте. Ай, і ладно. Амаль ужо выратаваліся з гэтага вострава. Так, так, так. Хто самы лепшы? Блин. Ну куды ты ўжо? Ну куды? Ну прыгай, давай. Давайте хутчэй. Мне здаецца, кожны раз яны кожны метр все больше, больше, больше павольна гэта все робіць. Давай. Хай працоўны прыйдзе, папрацуе сюды. Каб не нудно было. Правильно, правильно. Там рыба плёскаецца нейкая. Цікава, ці можна будзе яе потым ловіць. Ды давайте ўжо. Все, я готовы. Дождь пачаўся, блин. Яшчэ крыху. Все, я уже готовый, давайте. Давайте, давайте, давайте. Ой, грошы. Да блин, а ён побач же бегае. А ну скидывай. Ідэальна. До наступнага вострава готовы. Яшчэ вам грошай закінуць. Все, атрымалася. Добра. Всім дзякуй за прагляд. Сустрэнемся на наступным востраве.